Марафон мероприемствоў, прымеркаваных да Дня абаронцаў айчыны, распачаўся ў Прынёмані. З нагоды каляндарнай даты 23 лютага шматлікія акцыі і адмысловыя сустрэчы ладзяцца па ўсім рэгіёне. Віншаванні з надыходзячым прафесійным святам у адрас дзеючых ваенных і адстаўных афіцэраў таксама прагучалі непасрэдна ў абласным цэнтры. Удзельнікі сустрэчы падкрэслілі важнасць умацавання беларускай арміі, а значыць абароназдольнасці краіны. Але за многімі важнымі працэсамі ў маштабах рэспублікі адзначылі прысутныя, стаяць не толькі мужчыны ў пагонах. 23 лютага ў нашай краіне даўно стала сапраўды народным святам. І ўсё ж найперш гэта дзень тых, хто не па чутках ведае вайсковую службу. Таму заканамерна, што галоўныя віншаванні з нагоды каляндарнай даты адрасуюцца кадравым ваенным і ветэранам узброеных сіл, якія з'яўляюцца прыкладам адданасці справы для сённяшняга пакалення афіцэраў. Мы чествуем именно командира воинских частей, которые непосредственно и по долгу и по службе стоят на защите и наших границ, и нашей безопасности. Поэтому нам очень приятно сегодня поздравить в канун этого прекрасного праздника их. Ну и, конечно же, с нами всегда на таких мероприятиях находятся наши ветераны, которых мы всегда уважаем, любим, ну и хотим, чтобы они еще долго-долго были в строю. У нас на подсознании сложилось так у мужчин, что надо свою родину уметь защищать, и нужно защищать в мирное время. И защитник Отечества – это не обязательно человек в военной форме. Да, конечно, День вооруженных сил, но защитник Отечества – это человек, который находится в поле, стоит у станка, руководит предприятиями. Они тоже защищают свою родину.